цябе, запрасіў у сваю хату, заўсёды частую гарбатай. А пракуроры колькі запатрабавалі? Ну, там усе новыя, акрамя мяне, і суддзя, і пракурор. Пасядзелі, паўспаміналі, што было год таму, і разышліся. Цярпіла не прыйшоў. Магчыма, яны былі тугадумамі, але на другі раз зразумелі. І хаця за вейкамі шуму дажджу чуваць не было, адзін гучна адказаў. Дзякуй, начальнік. Мы гулялі. Белая пена на хвалях подых воды и паветра белымі бурунамі жыць нам апошнія мэты. І ён зразумеў. Ніхто, акрамя яго. І зрабіўся кіт. Ён сядзеў і сачыў. Як толькі заўважаў, казаў: «Ах, вось ты дзе». Але больш за ўсё ім падабалася разважаць пра тое, што магло б адбыцца тут і цяпер, калі б яны былі трохі больш удачлівыя. Разважалі, да прыкладу, а чаго б варта было б корпуснаму замовіць для іх піцу. Казкі хай чэцца кілім, зоркі ў далоні падаюць цудам у сэрцы маім. Ты моя кветка папараць. Мы хлебушек у пакетик збіралі. Пачаткоўцам казалі, што на прагулцы можна коня пакарміць. Ну што, двое нават у шашкі змагаліся за права пакарміць коня. Адзін пайшоў з пакетам. Так а што з пакетам? Ну што, на прадоле забралі. Мы яшчэ гэтым недарэкам сказалі, што гэта праз іх конь галодны застаўся.